Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашым даўнім сябрам, калі можна мне так ужываць гэтае слово, спадзяюся, што так, добраахвотнікам, блогерам, і калі не памыляюся, пакуль яшчэ і сябрам Коордынацыйнай рады, ці ўжо не. Карацей кажучы, Александр Навукович, больш вядомы нам як Лахвіч. Прывітанне, Лахвіч. Вітаю, Зміцер, вітаю спадарства. Зміцер, пачну з таго, што вялікі дзякуй, што запрасілі, і гэта моя ініцыятыва на спадарства. Я звярнуўся да Змітра, і вось ён зараз кажа, можу звяртацца як да сябра. Да, мы сябры, насамрэч, і вось таму я напрямкі напісаў Змітру, што ёсць тэма, якую чамусьці не агучвае ні адно медыа. Так як я лічу, што Еўрарадыё гэта буйная пляцоўка беларуская, я сюды і звярнуўся. І тут я не ведаю, Зміцер, я калісьці ўжо вам казаў, што я не разумею, чаму вас лічаць нейкімі праплачанымі там і так далей. Ось. Ну, мне рот ніхто не закрывае, таму вельмі раю, подписывайтесь і давайте сёння паразмаўляем на важлівыя тэмы насамрэч. Я падтрымаю, ну, прынамсі, у тым, Лахвіча, што трэба падпісвацца. І трэба падпісвацца на тэлеграм-канал Александра, спасылачка на яго і дакладней на адзін сюжэцік, які і прыцягнуў маю увагу у тым ліку, і які вось, на які акцэнтаваў у сваю увагу Лахвіч. Ён так названы, ведаеце, у добрых традыцыях, як Лахвіч у Еўрапарламент ездзіў. Я таке амаль як народныя беларускія казкі, нешта штосьці такое. Ну вось, Лахвіч, а сапраўды такая казачная поездка была, ці гэта ўсё ж таки больш такая сур'ёзная і якая заклікае да сур'ёзных роздумаў? Дякую за пытанне. Да, давайте пачнем. Поездка насамрэч сур'ёзная, і давайте я раскажу прадгісторыю. Я выпадкова потрапіў у КР трэцяга склікання. Гэта была прапанова Максіма Шабурскага. Калі ён сышоў, гэта был моцны удар по мне асабіста, тому што у нас знікае лідар спіса, лідар фракцыі. Але маё выхаванне яно не дазваляе мне кінуць на паўшляху справу, якую я бяру. Таму я пачаў працягваць гэтую дзейнасць палітычную. Амбіцыяў палітычных у мяне не мае, але чаму я ўсё ж таку пасунуўся? Першае, ёсць пытанне да нашых дэмсілаў, офіс, АПК, і я бачу, што ў гэтым пляне, які я хочу давесці, а менавіта акупацыю Беларусі, што яна акупавана. Спадарства, тут хочу, каб вы звярнулі ўвагу. Не зациклівайтесь на гэтым слове акупацыя. Я зараз усё патлумачу. Дык вось, калісьці у Варшаве да мяне заехаў Шчагельскі кавы папіць. І я яму вось свае абурэнне кажу, слухайце, а як это вось нашыя дэмсілы, яны не прасоўваюць акупацыю Беларусі? Няўжо яна вольная? Чаму мы тады ў эміграцыі жывем? А ён кажа, а ты чалец КР, а чаму ты там не прасоўваеш? І вось тут я пачаў працаваць у гэтым пляне. Пазнаёміўся з палітычнымі партыямі, Народная грамада, БХД, і краіна для жыцця. Ёсць фонд у Літве, ёсць YouTube-канал у Амерыцы і ёсць вось партыя у Варшаве, там кіраўнік Віталь Савюк. Дык вось, зараз я з гэтым мемарандумам супрацоўнічаю, працую і працягваем гэтую тэму. З дапамогай грамады нас запрасілі ў Вільню, у Віленскі сейм, дзе я... А вось тут, спадарства, я троху супанюся наконт інтэрвенцыі. Што я казаў, што не звяртайце, а не зациклівайтесь на акупацыі. Акупацыю па міжнародным праве мы давесці не можам, таму што павінна быць ваеннае вторгненне. Але інтэрвенцыя, і, Зміцер, я не багата кажу? Не-не-не, все нормально. Я, до речі, можна, вот, Лахвич, я тут на хвилиночку, я адмыслова открыл как бы такое тлумачэнне, так вось Вікіпедыя кажа про тое вот тэрмін, які ўжывае зараз Лахвич. Інтэрвенцыя гэта военная, палітычнае, інфармацыйнае альбо эканамічнае умяшальніцтва адной краіны альбо некалькіх краінаў дзяржаў ва ўнутраныя справы іншай дзяржавы, якое вот умяшальніцтва маецца на ўвазе парушае яе суверэнітэт.
Вялікі дзякуй, мы на адной хвалі і мне гэта ўжо не трэба прагаворваць. Дык вось спадарства, працуючы з юрыстамі, працуючы з партыямі, мы выйшлі на тое, што па міжнародным праве мы не можам даказаць акупацыю, але пад інтэрвенцыю звычайную класічную мы трапляем па ўсіх 4 накірунках, якія толькі што пан Зміцер прамовіў: ваенная, эканамічная, палітычная, інфармацыйная. Пару словаў. Ваенная ёсць. В расійскія базы, напад з нашай краіны, якую выкарысталі як пляцоўку на напад іншай краіны. Вагнер, які зайшоў у Беларусь, нема звестак, каб ён адтуль выходзіў, ядзеравая зброя пачынае з'яўляцца і так далей, і так далей. Пару словаў, напэўна, хопіць. Эканамічная. Мы моцна залежым ад нафты, газа, энерганосьбітаў Расіі. Наш гандаль завязаны на Расіі, эканоміка пад Расіяй. Інфармацыйная. Нам навязваюць другую мову, расійскую, а гэта акупацыйная мова. Ну, пробачьте, скажу скептикам, какая разница говорить на каком языке, у хуткім часе вы просто побачите, як вы присядете на пляшку. И это факт. Мы бачым розныя краіны, дзе таксама была ось расійская мова пануючая, і туды потым прыйшлі вызваляць рускамоўных. Так, про якую забыўся. Палітычная. Гэта падпісанне мапаў, АДКБ, саюзная краіна 99-го года і так далее, і так далее. Тобто, інтэрвенцыя гэта як факт. Гэта як факт, які чамусьці дымсілы не прасоўваюць. Таму я вырашыў, што а чым я горшы, тым больш, што хоць некалькі, але людзей мяне абралі, тобто я маю падтрымку народа. Да, нас небагата у Трацікай абіралі, але я туды пайшоў шчыра і разбірацца з палітыкай, і вось гэты праект я прасоўваю. Таму, спадарства, інтэрвенцыя, яна ўжо ідзе. Я на што хочу звярнуць моцна вашу увагу, гэта на тое, што яна горш, чым звычайная акупацыя класічная. Таму што калі ідзе акупацыя, зразумела, гэта вораг, яго трэба вынішчаць. Калі ідзе інтэрвенцыя, гэта ідзе паглыбленне. Банальны прыклад. Якуты, кыргызы, татары, чукчы, хто там яшчэ, народнасці, якія жывуць у Расіі, яны забываюцца на сваю культуру, на сваю мову і ідуць ваяваць за зацікаўленасці Кремля. Гэта не важна, ва Ўкраіну яны пойдуць ці яшчэ кудысьці. Але мы бачым зараз іх ва Ўкраіне. Калі не супыніць зараз вось гэтае паглыбленне Беларусі Расіяй, то беларусы могуць у бліжэйшы час ваяваць з краінамі, якімі мяжуюць. А ў нас у наратывах лукашысцкіх краіны захаду гэта ворагі. Польша, краіны Балтыі і так далей. Таму, вельмі страшны час жывем. І я намагаюсь прасунуць інтэрвенцыю. Гэта як першы крок дзеля таго, каб змагацца за Беларусь, спадарства. Не армію, пра якую учора размаўлялі Пал Палыч і пан Зміцер, а менавіта трэба зрабіць першы крок. Трэба рабіць все паслядоўна. І я бачу, што інтэрвенцыя адбылась, што большая колькасць беларусаў размаўляе расійскую моваю, што яны падтрымліваюць Расію, ёсць такі працэнт. Але гэта не ад добрага жыцця, гэта таму, што нас вось гэтыя дзесяцігоддзі вынішчалі, а можа і болей. Дзякуй. Лахвіч, адпаведна мы пераходзім добра. Вот гэта канстатацыя факта, прасоўванне гэтага тэрміна, каб яго пагадзіліся з ім. Вот, скажем, у Еўрапарламенце ты выступіў, тыя, хто слухаў, сказалі: ну да, ёсць такое, згодны. А што далей? Далей. І тут я яшчэ трошечку назад все ж таки адыйду. Нам не трэба, каб еўрапейцы вырашалі нашае пытанне. Нам трэба, каб беларусы паднялі гэтае пытанне. І вось, глядзіце, зноў, прабачце, просто крызіс даверу у меня ўзнік да офіса. Гэта абгрунтаваная крытыка. Я не чую, што так званыя палітыкі, мае дымсілы прасоўваюць гэтыя наратывы, гэтае пытанне. А для мяне гэта факт. Таму прыходзіцца мне гэта распаўсюджваць. Я бачу, што у мяне не так багата ресурсу. Да, там, напрыклад, мяне нават на Белстат не запрасілі, яны зараз больш КР-ам зацікаўлены, які, па сэнсе, нічога яшчэ не зрабіў. Вось. І яшчэ раз дзякую вам за тое, што тут можу хаця б выступіць. Я пра што? Мы павінны сканцэнтравацца. Каб у мяне быў вялікі ресурс, канал не на 500 праглядаў, а там, не ведаю, на 100 тысяч хаця бы быў ролик пра інтэрвенцыю набраў, то, можа, беларусы б і зацікавілись. Не маючы гэтага, я пачынаю ездзіць па гарадах, тлумачыць просто з вока на вока.
собираю подписы, потому что это не только моя инициатива, да, вот я такой, Саша, там, я приехал с войны, я такой, вот, я хочу, да, не, разные утекачи, Ангельщины, Финляндии, Чехии, Литвы, Польши, Дании подтрымливают меня, у меня есть гэтыя подписы, яны захоўваюцца ў сейфе, ну, каб не, информация не просочилась, але некалькі сотняў ужо мяне падтрымала, каб у мяне был вялікі ресурс, мы бы неяк згуртавались. Таму вось тут мінус дэмсілам, чаму яны не хочуць са мной ні супрацоўнічаць, ні камунікаваць. Ну, можа, я там рэзкі, але неважна. Зараз нам не маю што дзеліць. Вось, таму я бы сканцэнтраваўся на беларусах. Але, калі не маю гэтага рэсурса, я паехаў у Брюссель. А чаму бы не? А чаму бы не паразмаўляць з Еўропай, якая таксама пад пагрозай? Як толькі адбудзецца поўная або акупацыя, або ўжо так званая як это, що Лукашенко інтэграцыя, інтэграцыя, вось, але яна будзе навязана, яна вось пра гэтае абалваньванне, хтосьці даў, типа, у нас іншага шляху няма, там же ворагі, хтосьці просто з-за таго, што не можа выказаць сваё меркаванне. Так вось, з тэрыторыі Беларусі ўжо напад быў на Украіну, на тэрыторыю Украіны, а зараз, ну, у бліжэйшы час можа быць і ў Еўропу. Таму я звярнуўся да Еўропы, таму што трэба працаваць ва ўсіх накірунках. Вось. Лахвіч, ну і ўсё ж таки, глядзі, вот ты ездзіш зараз па гарадах, ну не зараз, а ездзіў па гарадах, быў там па Польшчы, там у іншыя гарады, сустракаўся з беларусамі, з дыаспарамі, з суполкамі. Ну і вот уявім сабе сітуацыю. Па выніку ты аб'ездзіў, і там людзі з сабой пагадзіліся, там пакінулі подпісы, ну і выніку кажуць, а што подпісы? Сабраліся ўсе, прыйшлі да Лахвіча і кажуць, ну добра, мы згодныя, што далей рабіць будзем? Глядзіце, адразу открываецца такі вялікі плацдарм. Першае, санкцыённая палітыка. Тобто, калі краіна потрапіла пад інтэрвенцыю, усё, што там адбываецца, гэта не з-за таго, што хоча народ. А нагадаю, што толькі народ гэта уладальнік канстытуцыі, правоў і так далей. Ось. Інтэрвенцыя, яшчэ раз кажу, гэта горш. Яе яшчэ трэба, ну, каб яе прызналі. Далей, ну, санкцыённая, да, палітыка. Потым, для мяне, як ваяра, адкрываецца мажлівасць стварэння вызваленчай арміі. Узгадаю учорашнюю размову з вядомым палітыкам Пал Павловичам, так? І дзякую, што мяне узгадалі. Глядзіце, Пал Павлович кажа, што мы ўжо гэтым займались. Але зразумела, што вам на якой падставе спадарства вам дадуць ствараць армію. На якой падставе? Таму вось гэты першы крок, ён вельмі важлівы. Калі мы бярэм всё ж таку вызваленчую армію, гэта ўжо будзе другі крок. Спачатку давайте статус Беларусі высветлім, потом ужо, ну, я для сябе кажу, як для ваяра, што для мяне гэта будзе мажлівасць стварэння арміі. Ну, санкцыённая армія. Далей, глядзіце, багата беларусаў сутыкаюцца з праблемай легалізацыі. Я разумею, што трэба маць добры кейс, што або сидзеў, або удзельнічаў у пратэстах, або ваяваў, вось, ну, як у мяне, і тады будзе прасцей. Але я думаю, што калі адбылася інтэрвенцыя, і людзі просто не можуць знаходзіцца вось гэтай акупацыі, вось у гэтым гулаге. Я просто вось учора запісаў ролик, я адчуў водгукі з Беларусі, то там просто жесть. Ну, гэта просто жесть, гэта складана паверыць, што ты ўжо нават не можаш сім-карту набыць, калі ты адсидзеў, калі ты ўжо супраць уладаў, потым ідзе нейкія гадзіны на працах, на розных мерапрыемствах, палітрукі прыязджаюць, распавядаюць, як правільна жыць. Ну, гэта тая спадчына, якая засталася ад Савка. Вось Савецкі Саюз не разваліўся, ён перафарміраваўся. І зараз ён называецца Расійская Федэрацыя. І гэтая Расійская Федэрацыя моцны ўплыў мае на нас. Добра, прабачце, кажу багата. Глядзіце, інтэрвенцыя дае. Санкцыённая палітыка. З Лукашэнкам, як з нелегітымным, нельга, ну, лепей не размаўляць. Другое, стварэнне вызваленчай арміі, таму што статус Беларусі пад пагрозай ввогуле краіна знікнення. І уцекачам, якія людзі выязджаюць, я думаю, што ім будзе прасцейша неяк даказаць свой статус таксама. Ось. Слухай, вот ты не два разы прыгадаў нашу учорашнюю размову с Латушкам, дзе я задаў пытанне наконт вот інтэрвенцыі і ўсяго гэтага, а Латушка
пачуўшы, ну я не думаю, што ён не ведае, што азначае тэрмін інтэрвенцыя, ён адразу перайшоў да разваг наконт мажлівасцей стварэння вызвольнай арміі і расказаў вось гэтую гісторыю, калі яшчэ ў 22-м годзе ён у тым ліку іншыя палітыкі спрабавалі да заходніх партнёраў данесці гэтую думку. Мяне тут вот ужо і зараз как бы с аднаго боку пишут про тое, что Латушка учора пераблытаў інтэрвенцыю с звольным войскам, а другие пишут, а вот Лукашук яму нічога не патлумачыў. Но ты ж таксама кажаш, что спачатку даводзіш вот этот тэрмін інтэрвенцыя, а потым усё адно прыступаеш да фармавання вызвольнага войска. То есть гэта узаемазвязанае, адно без другога ніяк. І тут некалькі момантаў усё ж таки, ну вот добра, давялі, там, скажем, прынялі гэты как бы тэрмін, што сапраўды і на беларускае грамадства, еўрапейскае грамадства, што да, у Беларусі зараз адбываецца інтэрвенцыя, яна знаходіцца пад інтэрвенцыяй. Ну што значыць, трэба фармаваць вызвольнае войска. Дзе? Вот палітычная воля ў заходніх краін з'явілася з таго часу, пра які ўзгадаваў Латушка, да сённяшняга дня. Яны пагодзяцца, там Польшча, там ці Францыя, ці Фінляндыя умоўныя, каб беларусы на іх тэрыторыі пачалі фармаванне вызвольнага войска. Кажу долго, глядзіце, гэта просто важно ўсё. Першае, Пал Палыч грамотны палітык, ось, і ён адказаў так, як захацеў. Але я бы тут звярнуў увагу, ці гэта не падмена паняццяў. Таму што калі табе задаюць пытанне пра інтэрвенцыю, калі ласка, адказвайце пра інтэрвенцыю, пра армію, ну гэта ўжо наступны крок. І вось тут я не хочу нікога абражаць, але узнікаюць пытанні таксама: Пал Палыч, ну навошта вы гэта робіце? Ці не супрацоўнічаеце вы, каб гэты праект не прайшоў? Разумееце, бярем кейс армії, едем у тую ж Польшу і кажем, а давайте мы тут армію ад балды, без подставаў. Там вон война ідзе, Россия і Украина, не лишняя будет, але подставы не мае. То я бачу у гэтым просто саботаж. Тобто узяць заведомо тое, што не пройдзе, і спрабаваць прасунуць. Навошта? От пытанне, а навошта гэта яны робяць? Далей. Гэта было на 22-й год, да, калі дэлегацыя Пал Палыча ездила по Еўропе. Прабачце, тады яшчэ верталёты, я памятаю, што з тэрыторыі Беларусі залеталі на тэрыторыю Польшчы, тады яшчэ шахеды не залеталі, і не было такой вялікай пагрозы. Тобто, можа быць, на 22-й год не было той падставы для еўрапейцаў, возьмем Польшу, на дазвол стварэння арміі на сваёй тэрыторыі, якое можа быць у 26-м годзе. І, глядзіце, я бы не браў, напрыклад, тую ж Польшу, да? Я яе разглядаю, конечно, разглядаю Польшу, Літву, тому што гэта тыя краіны, якія мяжуюць, і я ўжо казаў, што на іх можа быць наступ з тэрыторыі Беларусі. Спадарства, зараз ідзе вайна ва Украіне. І можа быць усё ж таку дагрукацца туды. Тым больш, што у нас ужо шанец быў. І я прызнаю, мы зрабілі памылку. Мы не звярталі ўвагу на тое, што адбываецца ў штабе. Штаб гэта як аснова. Да? Мы воюем, мы выконваем свае абавязкі, да нас пытанняў не мае, а да штаба ёсць. І вось з-за таго, што мы, ваяры, не дагледзелі штаб, полк разваліўся. Я зараз пачую ў свой бок, навошта ты гэта кажаш, там і так далее. Я скажу так, я не хочу нікога падманваць існаваннем полка. Калі ён існуе ў 30-40 чалавек, прабачце, гэта не полк. Таму я заклікаю зрабіць, просто прызнаць памылкі, прызнаць, гэта цяжка, да, гэта трэба прызнаваць, казаць, я вінен у тым, што яно вось не атрымалась. Але зрабіць высновы, зрабіць працу над памылкамі, і працягваць гэтую тэматыку таксама. Я у бліжэйшы час, я спадзяюся, у мяне атрымаецца, што мяне адпусцяць, і я зладжу яшчэ круглы стол з дэпутатамі Верховнай Рады, якім я таксама буду прасоўваць тыя наратывы, якія былі ў Брюсселі. У Брюсселі са мной пагадзіліся, сказалі, да, мы разгледзім. Цікава, што скажуць украінцы. І зразумела, пытанне вызваленчай арміі таксама будзе
подниматься. Секунду, реклама. 125-й окремо важка механізаваная бригада набирае людзей. Таму, калі ласка, калі што, пішыце ў каментарах, пішыце мне ў асабістыя. Ёсць розныя пасады, як тылавыя, гэта рамонтнікі танкаў, БМП, рознай тэхнікі, так і баявыя. Таксама ёсць розныя вакансіі. Дякуй. Лахвіч, вот я за гэты момант і зачаплюся, за рэкламны. Ты не один раз прыходзіў у каментары под нашими стрымамі і вось закидываў гэтую інфармацыю про запрашэнне, заклік далучацца до вось гэтых структураў. Я его таксама агучваў. Скажи мне, а з таго часу колькі беларусаў запісалася? Закрытая информация. Ёсць. Зміцер, шчыра скажу, ёсць, пишут, але я не маю права казаць. Не, ну мне ў прынцыпе лічба такая ўжо конкретная, там 4, 8, там ці колькі не важная. Мне было першае даведацца, што гэта не 0, і по-другое, что гэта ну там не один чалавек, які вот шукаў выхада і знаешь, то бок ёсць ахвочы. Я до того, что ці сапраўды ёсць магчымасць людзей набраць, сфармаваць нейкую такую адзінку. Зміцер, глядзіце, мы зараз у гэтай размовай даем пішу для размышления гэбістам. Чаму полк развалился? Не з-за того, что мы кепскія, з-за того, что былі розныя вось гэтыя моманты і кіраванне кепскае, там гэтая карупцыя, але самае страшнае, што гэта быў вядомы бренд, у які свае шупальцы пазасоўвалі гэбісты. Я разумею, што зараз я ва ўкраінскім підроздзеле і тут трэба спачатку прайсці СБУ, поліграфы там і так далей. Ось. Бо мы калі на пачатку вайны праходзілі, просто пашпарт показваеш свой, все, давай, можна там ужо і зброю хутка атрымоўваеш там і так далей. Я, дарэчы, поліграф нават не праходзіў. Ось. Таму, як бы гэта так сказаць, набор ідзе. Я больш скажу, што ёсць людзі, якія пераходзяць з іншых підроздзелаў сюды. Ось. Але мы пакуль тут, ва ўкраінскім підроздзеле, які падпарадкоўваецца ЗСУ, мы воюем за Украіну. Тобто Беларусь гэта наша мара. Мы нават про гэта не кажам. Вось. Ведаеш, что тут написали про цябе зараз? Вось из-за таких людей Лука армію і кошмарит проверками боеготовности. То бок напалохаў ты так Луку, что ён тут зараз ходзіць і армію кошмарить. Давайте тады обратную сувязь яшчэ дам. Глядзіце, ён і не кошмарыць, а хочуць звярнуцца до беларускай арміі. Спадарства, мы такія самыя, як і вы, только вы больш па-расейску размаўляеце, мы па-беларуску. Жыць нам у адной краіне. Ось, вы бачыце, да чаго гэта ўсё ідзе. І менавіта вас будуць як мяса кідаць у Польшу, Літву ці яшчэ кудысьці. То можа быць, прыйдзе час, калі нам трэба аб'яднацца. Мне ўсё роўна, чаму вы падтрымлівалі Луку. Будзе люстрацыя. Пакаранне панесуць толькі тыя, хто зашквараныя. Але спадарства, вы бачыце, што адбываецца. Свінасабакі, вось, браты вашыя старэйшыя, рускія себе чамусьці завод, яны папёрлі ва Ўкраіну. Колькі іх падохла на пачатку, пры штурмах. Ось. Вы думаеце, з вами будуць размаўляць? Вы тое самае мяса. Таму давайте вось неяк паважаць адзін аднаго, не кашмарыць. І да, чакаем акенца мажлівасцяў для ўсіх. Пакуль мяне прапанаваць вам не мае што, але зварот ёсць. Нам не мае што дзеліць, нам жыць у гэтай краіне і будаваць яе амаль што з нуля. Дякуй. Лахвіч, давай ўсё ж таки звернемся яшчэ раз да тэмы фармавання нейкіх таких структураў беларускага войска. Наколькі праўда, неправда? Вось ты не пабаяўся сказаць праўду пра сапраўдную сітуацыю у палку са штабам. Мы не адзін раз гэта чулі, і калі ўзнімалі гэтую тэму, то звычайна чулі ў адказ, навошта гэта, не ліце ваду на там млын прапаганды і гэтак далей і гэтак далей. Але у той же час я чуў, што без асаблівага энтузіазма ставяцца ва Ўкраіне, не ведаю хто там, палітыкі ці вайсковыя, да вось гэтай ідэі сапраўды фармавання вялікай беларускай адзінкі, да ідэі, каб сабраць усіх беларусаў, якія ёсць у розных підраздзелах, у тым ліку там у парэштках палка там ці яшчэ што-небудзь, у адну вялікую беларускую там брыгаду там ці што там, неважна ўжо як яна будзе набрацца, каб яны сапраўды вось была адзінка, якая не толькі бараніла ад акупантаў Украіну, але пры патрэбе, пры нейкай
в акне магчымасцяў і там куды-нибудь вот там перайшла граніцу ў рэкі, як кажуць. Дякую, складанае пытанне, насамрэч. Скажу так, што энтузіазма я не бачу, але гэта не сведчыць аб тым, каб мы апусцілі рукі і не рабілі. Я бы больш, ведаеце, сканцэнтраваўся на тым, каб дапамагчы беларусам тут з іхнімі пытаннямі. Карт-рахункі, легалізацыя і так далее. Ёсць кейсы, насамрэч, што ёсць праблема, але яе трэба вырашаць. І асабліва, калі таксама вядомыя байцы пішуць відэазвароты, што мы можам толькі загінуць за Украіну, нам трэба дапамога, пачуйце нас там і так далее. Трэба ісці ў ДМС, трэба ісці да палітыкаў, да дэпутатаў і размаўляць. Напрыклад, я раскажу такі кейс. У мяне ёсць побратим, неважна, не кажу хто, дзе, як. Зараз воюе. Ён знаходзіцца ва Ўкраіне афіцыйна па військовому квітку. На баявых ягоны пашпарт згарэў. А без пашпарта яго ДМС не прымае. Дык вось, гэта той форс-мажор, ему не адмаўляюць у дапамозе, але гэта той форс-мажор, што з ім не могуць пачаць камунікацыю без пашпарта. Адзіны яго дакумент гэта військовы квіток. Дык зараз гэтае пытанне разглядаецца юрыстамі. Вось, ён да мяне звярнуўся, типа, як так можна? У мяне ёсць юрысты, з якімі мы працуем, і мы гэтае пытанне пачынаем вырашаць. Калі мы не вырашым яго юрыдычна, то зразумела, мы будзем прасіць, каб нам далі нейкае паслабленне ў заканадаўстве Украіны. Мы ўсё ж таки тыя людзі, якія прыехалі сюды не на заробкі, не проста паесці смачнейшай украінскай кухні, а нашая мэта атрыманне досведу, дапамога Украіне, тому што мы ведаем, чым гэта скончыцца, калі Украіна не вытрымае. І ўсё ж таки наша апошняя зупынка гэта Беларусь. Тобто нават калі вайна тут ва Украіне скончыцца, мы будзем вяртацца дамоў. І вось з гэтымі наратывамі хочацца звярнуцца да дэпутатаў Верховнай Рады, што дапамажыце нам хаця бы існаваць тут. Вось. Мало ли паранення, мало ли яшчэ щось, перегарел, ён зволіцца, то яму трэба будзе тады выязджаць з Украіны. Але ён можа перайсці на якую тылавую пасаду, там, або знайсці нейкую працу, там, валантэрыць і так далее, і знаходзіцца тут, бути часткаю той агульнай моцы, якая хоча, якая прагне вызвалення Беларусі. Вось, да, энтузіазма я таксама не бачу, але мы з розных бакоў намагаемся ўсё ж таки стварыць тыя ўмовы, каб людзі, паглядзеўшы адекватных, аўтарытэтных байцоў, які кажуць, прабачце, нас тут мы тут можем только памерці, у нас тут нічога не... З 24-го года людзі ўжо грамадзянства атрымоўваюць. 24-й, 25-й, да, у 22-м, 23-м па зразумелай прычыне нам не давалі легалізацыю. Таму што мы беларусы, беларускі пашпарт, гэта кепска, з вашай тэрыторыі ракеты ляцяць. Але пабачылі, што ёсць адэкватныя людзі, якія ахвяруюць сваімі жыццямі, здароўем і пачалі даваць грамадзянства. Ось. Тому працуем ва ўсіх накірунках, і я думаю, што ўсё у нас атрымаецца. Я бы гэтым не займаўся. Мне за гэта не плоцяць. Таму я шчыра веру у свой поспех, і таму да. Я гэтым займаюся. Дзякуй за запрашэнне, што я гэта яшчэ і транслюю у масы. Слухай, я не толькі веру, што у поспех, я вельмі хачу, каб яно сапраўды атрымалася, але от глядзі, з 22-го году, ладно, там, скажем, першы год-два, там былі пэўныя прычыны з-за таго, што, падазрона ставіліся, нягледзячы на тое, што там людзі ваявалі, як і ты ў тым ліку, за Украіну. Уже часу колькі прайшло, і б'юцца, і там та самая, я уже не буду казаць там про офіс, там кабінет, там ці яшчэ каго-небудзь. Людзі на месцах звяртаюцца да той же самой Верховнай Рады, журналісты там то падаляку, то яшчэ каму-нибудь задаюць гэтыя пытанні, то есть рашэнне ніяк не змяняецца, стаўленне фактычна не змяняецца, дзесьці можа там пакрысе, да беларусаў не вырашаюцца пытанні, то бок пра што гэта можа сведчыць. І ўсе кажуць, гэта Света вінавата, яна не паехала, яна не парашала ўсе праблемы. Слухай, можа яна ў пэўным сэнсе і ёсць там яе віна таксама ў гэтым, але ці толькі такое адчуванне, што вот такое стаўленне да беларусаў недзе там на верхнім узроўні Украіны, яно захоўваецца, і колькі ты не біся, як у сцяну нейкую.
Ну, Витер, давайте так, вось я, каб не быць галаслоўным, кейс вось гэтага добраахвотніка з спаленым пашпартам толькі вось пачалі некалькі дзён як працаваць над ім. Давайте так, калі у мяне інфармацыя з'явіцца і нейкі поспех, да, што вось будуць паслабленні або нейкія дадзены, ну, дадатковыя функции у законы, то я вам просто напишу, и вы можете опубликовать у своем телеграм-канале. Да, я разумею, что на сегодня это все складано, и праца ідзе, и яно, звычайно, да, на поразмаўляць. У меня есть конкретный план. Звяртацца у акрамя ДМСаў яшчэ ў органы, ну а потым ужо ўсё ж таки да дэпутатаў Верховнай Рады, каб яны дапамаглі нам з той легалізацыяй. Але ну просто так вот записывать видос, казаць, блин, мы можем тут только загінуць, ну так і зразумела, что вось вы запытваецеся, а колькі чалавек табе написала. Так яны ж таксама глядзяць туды. Гэта у мяне ўсё добра, да, я уже ну развітаўся з жыццём яшчэ ў 22-м годзе, калі ехаў ва Украіну. Я не ваяр, я аніматор, но типа, але мне пашчасціла выжыць у баях. Зараз я ўжо, я шчыра скажу, прыстасаваўся да гэтай вайны, яна ўжо як часціна мяне, мне просто складана, шчыра скажу, складана жыць у Еўропе. Вось, таму я павярнуся туды, дзе я буду карысны. Ось, і да, і хочацца просто вось гэтую рэкламу зрабіць, што гаспадарства, ну, акрамя нас ніхто не вызваліць Беларусь, і гэта факт. Будем фактами размаўляць. Мы паспрабавалі усе магчымасці, якія у нас былі, дэмакратычныя, недэмакратычныя, там яшчэ щось, ну, наконт змены ўлады. Не атрымалось. У нас застаецца одна мажлівасць, одна магчымасць, гэта праз сілавы сцэнар. Так давайте рабіць гэта по законе, по статутах ААН, якія былі напісаны. Ну не просто ж так, што калі краіна трапляе под акупацыю, под інтэрвенцыю, калі на яе моцны ўплыў, яна мае права на стварэнне вызваленчай арміі. Вызваляць ад чагосьці, вось гэта трэба даказаць. Неяк так. Добра, давай мы можа вернемся да пачатку нашай размовы пра вось гэта твае прасоўванне гэтай ідэі, гэтай ініцыятывы о прызнанні таго факта, што Беларусь знаходіцца под інтэрвенцыяй. Выступіў у Еўрапарламенце, сустракаўся з беларускімі дыаспарамі, зараз у плане сустрэцца з дэпутатамі Верхоўнай Рады. Што яшчэ? Якія магчымасці, якія патрэбы? Я не ведаю, ну, можа быть, працягнуць, няма планаў працягнуць, прасоўваць гэтую тэзу, гэтую ідэю праз каардынацыйную раду 4-го склікання, там, я не ведаю, ці яшчэ якія, што, вот, варыянты. І ўвогуле, як ты лічыш, вот, ты кажаш, што не падтрымліваюць гэтую ідэю там у офісе, у кабінеце, то не падтрымліваюць, ці, наадварот, там перашкоды ствараюць? Вітер, дякую. Наконт координаційної ради. Я не іду по двох причинах. Я записував ось у ролик учора. Перше, я не отримав підтримки або ніякої допомоги у координаційній раді. Тому яна мне просто бессенсовна. По-другое, я можу без координаційної ради просовувати свої наративи. Пробачте. Не атрымаў падтрымкі, і таму я без координаційнай рады можу прасоўваць свае наратывы у Еўропу. Гэта першае. Па-другое, я не побачыў там пра Беларусь. Ось. Ну не побачыў. Там нейкі гендер ці яшчэ щось. Не хочу кідацца у координаційную раду. Не хочу, каб маё меркаванне уплывала на людзей, хто захоча прагаласуе, нават больш за 170 чалавек хоча туды патрапіць. Калі ласка, я для сябе высновы зрабіў. Перашкоды былі, калі, глядзіце, ёсць праект, да? Я зрабіў 2 паседжання, я патлумачыў, вось як зараз мы з вами тлумачым, і я вам удзячны, што вы падрыхтавались, прачыталі, што такое інтэрвенцыя. Так вы корреспондент, блядь, там сидят политики, якія не падрыхтаваўшыся прыйшлі, я им все разжевал. Яны кажуць, так а што, а навошта, туды-сюды. Я кажу, я другі раз с вами уже коммуникую, а колькі можна вам тлумачыць? Давайте голосовать. Так проголосуйте супраць. Калі вам не падабаецца, тады вы проголосуйте супраць. Все, я здымаю пытанне. А не голосовать, я лічу, что гэта саботаж. Дык вось, я ж так сам, не хлопчик там на побегушках. Один раз не проголосовали, другі раз уже проголосовали со скрипом. Там у один голос было. Я уже до ўсіх амаль што звяртаўся. Ось, але не проголосовал Пал Палыч. Ось не ведаю. Ну, ведаю, я з ім потым бачыўся, ён кажа, гэта не прахадны кейс. Прабачце, для Пал Палыча не прахадны кейс, а ўсё ж таку запрасілі у Сейм Літвы, дзе мяне пачулі і запрапанавалі паехаць у Брюссель. Зараз сустракаюсь з дэпутатамі Верховнай Рады.
Прабачце, ну халеру ведаеце непрыхадны. Прабачце, у вас двойное пытанне было, гэта за координацыйную раду. А про што вы яшчэ запытвались? Ну вот было сказано про тое, что не падтрымліваюць гэтую вашу наратывы ни офіс, ни кабінет, ну вот там то вы просто не падтрымліваюць, там кажуць, ну типа там, ну табе падабаецца, ты насіся сваёй ідэяй, а мы не ці перашкоды ставяць. Про перашкоды я сказал, гэта у координацыйнай радзе не хотели голосовать, тобто для мяне гэта саботаж. Навошта вы там сидите, калі вы не нават не голосуете? Другое, глядзіце, такі гэта факт, гэта вось на што я хотел бы звярнуць увагу. У нас найбуйнейшая пляцоўка СМИ, гэта Белсат. Яны мяне не запросили. Проект гучны, проект міжнародны, гэта геапалітыка, і про яго нічога не кажуць. Але Сергей Пелеса, я до яго Барбалёва ставлюся, мы з ім асабіста знаёмы, я быў у Варшаве у яго на ягонай праграме. Ось, але мы там больш за вайну размаўлялі. Карацей, ён мне піша: ці варта было так далёка ехаць, каб палаецца на Ціхановскую. Іціць калаціць, калі вы корэспандэнт, запытайцеся, чаму я пачаў крытыкаваць абгрунтавана Ціхановскую, чаму я туды ввогуле паехаў, які праект, якія наратывы. Дык вось, я бачу блокаванне яшчэ ў СМИ, і я вам вельмі удзячны, што зараз нас ужо глядзяць людзі, і я можу да іх дагрукацца, яшчэ ў запісу колькі паглядзяць. Латушка, дарэчы, учора набраў 28 000 у вас. Вось я столько не наберу, пра што я вам і казал, что покроково, поступово трэба вось і на медыйку выходзіць, і по краінах ездзіць, і размаўляць з людзьмі. У меня просто мажлівасці няма. У меня няма мажлівасці, куды змог я даехал, Польша, Літва, з Чэхіі, з Фінляндыі электронным выглядзе прыслалі, але падтрымка ёсць. І я разумею, што багата краінаў, дзе людзі не чулі про ту інтэрвенцыю, але яны хочуць, каб Беларусь была незалежнай. Вось, таму да, я лічу, што гэта перашкоды. Вось, а якімі ресурсамі, ну, пытанне было яшчэ, якімі ресурсамі можна прасунуць яе, я вам только што адказаў. З вашай дапамогай, з дапамогай моцных буйных СМИ, я, дарэчы, да Портнікава звярнуўся, ён сказал: я пагляджу проект, можа быть, я запрошу тебя. А гэта, прабачце, мільённік украінскай аўдыторыі. Сташку Балаганаву пісаў, ён кажа: я пакуль палітыкай тут моцна не займаюсь, я спрабую прасоўвацца. Ось, таму да, медыйна, ну і калі будзе мажлівасць выехаць, але ўжо напэўна не будзе, бо я только на контракт, і ўжо мяне, бачыце, аж у Европу адпусцілі. Не, так, дзякуй. Ну, слухай, гэта не пытанне. То есть я разумею, что трэба у любой магчымасцю карыстацца для того, каб гэтую сваю ідэю, калі ты лічыш яе правільнай, калі у цябе за яе баліць душа, прасоўваць на любых пляцоўках і ў любой кампаніі. Ну, может быть, для кагосьці стала дзіўна, калі вот сабралася кампанія как бы толькі выключна крытыкаў Ціхановскай, і у гэтай кампаніі Лахвіч, які з канкрэтнай ідэяй, не просто там прыехаў пакрытыкаваць, что там типа, ну что будем рабіць, а вот Ціхановская дрэнная, а что вы прапануеце, ай, Ціхановская дрэнная. Ну вот у цябе канкрэтная прапанова, у цябе канкрэтнае бачанне, что трэба рабіць, як трэба рабіць. І тут, как бы кажуць, ну нейкая такая кампанія незразумелая, що да чаго, вот так вот, можа быть, з гэтага нейкая перасцярогі там ці што. Я не апраўдываю нікого, там была не была цікавасці, просто, ну, как бы твоё бачанне. Маё бачанне, гэта абгрунтаваная крытыка з прапановамі. Бачыце, я туды паехаў не адзін, я паехаў камандай. Я беру вузкі сектор інтэрвенцыі, хтосьці бярэ БНК, Беларуская народная коаліцыя, як нават не альтэрнатыва офісу, а суб'ект, з якім можна размаўляць, дзе ёсць праекты, якія мы прасоўваем. Ось, таму я бы не сказаў, што яны прыехалі пагамбіць Ціхановскую. Дарэчы, Шэры кот ездзіў з намі, і ён зняў поўнасцю паседжанне ў Брюсселі, там больш за гадзіну. Спадарства, ось знайдзіце у Ютубе Шэры кот і гадзіну, паслухайце прапановы. Там пра Ціхановскую мала. І я, прабачце, на паперцы у меня была распісаны праект. Але калі я адарваўся ад паперкі, ну, прабачце, не стрымаўся, і была абгрунтаваная крытыка. Чаму мае дэмсілы, якія лічаць сябе лідарамі нацыі, не крычаць пра тое, што нам хутка будзе гамон
што яшчэ троху і Беларусі не будзе, беларусаў таксама яны просто вось раз'едуцца па свеце. У нас ужо няма суверэнітэту, ён ёсць толькі як юрыдычная форма, да, існуе краіна, свой прэзідэнт, там грошы, рубель, сцяг ануча чырвона-зялёная, але фактычна не мае, таму што беларусы яны не вырашаюць свой лёс. І вось тады я ж не гамбіў, я не пераходзіў на асобу, я просто кажу, чым яны там займаюцца. Ось. І дарма вы кажаце, што каманда прыехала просто па Ціхановскай праехацца. Праекты зноўку паглядзіць у шэрага КТ, плюс ёсць тэлеграм-чаты БНК, і там мы разважаем пра праекты. Менавіта я беру вось інтэрвенцыю, я занурыўся ў ёй, і я працую. Іншыя людзі прасоўваюць іншыя наратывы, але яно звязана. Як інтэрвенцыя і будучая вызваленчая армія, так і БНК, як палітычны орган, які атрымае давер. Напрыклад, я не супраць там таго ж КР, офіса, але я бачу, што яны нічога не зрабілі. Давайте паспрабуем вось з БНК. Хочацца ввогуле ўвайсці в Беларусь без воднага стрэла. Неяк по-добраму, по законе, праз вось люстрацыю кожны атрымае тое, што заслугоўвае, але нам жыць у гэтай краіне. Ось, і я бачу, што офіс пакуль ніяк на гэта не рэагуе. Таму крызіс даверу ўзнік, і людзі прыехалі менавіта з гэтым. Дзякуй. Не зразумеў. Лахвіч хоча набраць войска і ісці на Беларусь, а адбіцца ад Расіі Лахвіч потым зможа, пытаецца Гэри Дэвідсон. Не ведаю, разам паглядзім. Ось, просто тады такое пытанне будзе таксама апаненту, дзякуй за пытанне, што калі вы будзеце дапамагаць хаця бы падаваць патроны, то верагоднасць адбіцца ў нас будзе больш. Добра, дзякуй, Лахвіч, за тое, што прыйшоў да нас са сваімі прапановамі на развітанне. Твой зварот да каго вырашай табе, са словамі якімі таксама, калі ласка? Зварот будзе да беларусаў усіх. Беларусы на вялікай зямлі, сіл вытрымкі. Дзякуй за вашу пазіцыю, што вы ўсё ж таку знайшлі мужнасць не выехаць. Я зрабіў вялікую памылку. Я выехаў, і я зараз не ў тых рэаліях, якія адбываюцца ў Беларусі. Але я шчыра скажу, што вы тая база, з якой пачнецца вызвалення Беларусі, станаўленне новай Беларусі. По-рознаму можа гучаць, але вось за дэмакратыю, за лепшую будучыню мы будзем змагацца менавіта тады, калі прыйдзе акенца мажлівасцяў у Беларусі. А мы у свой бок тут будзем рабіць, людзі, якія з'ехалі, будзем рабіць тое, што ад нас залежыць. І на сённяшні дзень якая трэба падтрымка? Спадарства, просто паглядзіце гэты праект. Паглядзіце праект, калі ён вам цікавы, калі вы падтрымліваеце. У хуткім часе з'явіцца ўжо петыцыя, я не маю мажлівасці фізічна ездзіць. Мы зробім у электронным выглядзе, і я хочу набраць хаця бы 1100 подпісаў. Не пару сотен, можа сотні 3 у мяне ад рукі подпісаў, а сотні тысяч беларусаў, якія зацікаўлены ў гэтым. І вось тады будзе разуменне гэтага праекта, падтрымка гэтага праекта. А пакуль белсцаты, пакуль офісы, прабачце, мы уже нас скончваем. Пакуль вось яны там, я не ведаю, чым яны займаюцца, будуць гуляцца ў КР-4, які ні на што не вырашае. Мы з вами просто зробім армію, пойдзем домоў. Я не здзіўлюсь, калі яны ў гэтай бурбалцы застануцца ў Польшчы і нават у вольную Беларусь не паедуць, таму што да іх пытанняў будуць багата. Ось, неяк так, дзякуй. Дзякуй вялікі. Ось добра, што там па сваёй традыцыі нічога не зламаў, но не было тумбы перад сабой. Мы учора ўзгадывалі з Латушкам, які таксама разышоўся, ляпаў тут па стале ў студыі. Но эмоцыі гэта заўсёды добра. Гэта азначае, што людзям баліць тое, што яны спрабуюць данесці. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў Лахвіч Александр
Александр Наукович, беларускі добраахвотнік, блогер, пакуль яшчэ сябра коаардынацыйнай рады, але у наступную ўжо не пойдзе. Ну але чакаем працягу, што будешь рабіць далей, і будем сачыць за твоімі дзеяннямі і трымаць усіх у курсе. Подписывайтеся на YouTube канал Лахвича, спасылочка ёсць у опісанні ўжо да гэтага стрыму. Заходзьце, подписывайтеся, ставьте падабайкі, ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна, слава Украине.